Сухі кашаль, шумнае дыханне, адышка і прыступы удушша. Ад бранхіяльнай астмы ў Брэсцкай вобласці сёння пакутуюць каля 10 тысяч чалавек. З іх больш за 2000 жыхары абласнога цэнтра. Для іх у цэнтральнай паліклініцы напярэдадні арганізавалі астмадзень. Тут можна было прайсці тэсціраванне па кантролі над хваробай, пазнаёміцца з магчымасцямі фармацыі і медыцынскай тэхнікі, атрымаць кансультацыі спецыялістаў. У сям'і Надзеі Бобіч на астму хварэе унук, таму мэта бабулі больш даведацца пра гэтую хваробу. У меня внук болеет немножко, поэтому я хочу узнать что-то, может ему помочь. Знаем, что расскажут, покажут, подскажут. Вот я смотрю, тут интересного очень много, и литературы, и каких-то травочек, и всего. Спецыялісты гавораць, астма захворванне складанае, патрабуе пастаяннага лячэння. Але пры гэтым падкрэсліваюць, астма не прысуд. Для яе лячэння ў сучаснай медыцыны ёсць усе магчымасці. Наша республика предоставляет весь объем базисной и скоропомощной терапии для наших больных бронхиальной астмой. И наши больные бронхиальной астмой при выявлении и постановке на диспансерный учет получают базисную терапию и симптоматическое лечение благодаря государственной дотации бесплатно. Важным фактарам у лячэнні з'яўляецца інфармацыйная работа з хворымі і іх роднымі. Яны павінны добра ведаць, як распазнаць астму, лячыць яе, а галоўнае прафілактыраваць прыступы удушша. Для гэтага пры установах аховы здароўя створаны спецыяльныя астмашколы. Таких школ по Брестской области 21. И в течение 2017 года получили информационную, какую-то образовательную, практическую помощь более 2000 человек. В каждом регионе есть такие школы. По городу Бресту таких школ 6. Медыкі прагназуюць, у сілу урбанізацыі з кожным годам колькасць хворых на астму будзе расці. І насельніцтву важна ведаць, чым раней выявіць хваробу, тым лепей яна лечыцца і не прыводзіць да цяжкіх наступстваў. А таму, калі кашаль зацягнуўся, а кожную вясну і лета мучаць насмарк і слезацёк, самы час ісці да ўрача. Людміла Салзна, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».